Дзень работнікаў культуры ў Беларусі адзначаецца ў другую нядзелю кастрычніка. Гэтае прафесійнае свята зацверджана указам прэзідэнта Беларусі ў 1998 годзе. Сваім яго лічаць дзясяткі тысяч людзей творчых прафесій, якія ўносяць значны ўклад у захаванне і развіццё культурнай спадчыны краіны. Сетка публічных бібліятэк Гомеля – гэта 17 устаноў, якія наведваюць больш як 86 тысяч чалавек. За апошнія 5 гадоў, дарэчы, гэтая лічба амаль не змянілася. Прычым такая стабільнасць сведчыць не хутчэй паспяховай работы, чым наяўнасці праблем у гэтых установах. Сёння можна смела канстатаваць, насуперак некаторых прагнозаў, інтэрнэт так і не замяніў бібліятэкі, як і тэлебачанне мірна суіснуе з тэатрам. Іншая справа, што установы культуры пастаянна шукаюць новыя формы работы. У тых жа гомельскіх бібліятэках у год культуры пачалі рэалізацыю некалькі новых праектаў, накіраваных на папулярызацыю беларускай нацыянальнай спадчыны, перш за ўсё на мясцовых прыкладах. Тыя ж культурныя людзі, гэта аб творчых асобах, якія жывуць на гомельскай зямлі, плюс творчыя вечары і бібліяночы. Як аказалася, гэта таксама эфектыўная форма папулярызацыі беларускай літаратуры. Многія з них пасещаюць бібліятэку в бібліяноч впервые, но в этом і есть цель бібліяночы – привлечь внимание к формам, к работе бібліятек, для того, чтобы стать интересными для горожан. Сёння ў Гомельскай вобласці налічваецца амаль 1200 установ культуры, у якіх працуюць больш як 6,5 тысяч жыхароў рэгіёна. Год культуры для іх аказаўся вельмі насычаным. Падчас урачыстага сходу, прысвечанага прафесійнаму святу, агучваецца лічба. За няпоўны год у галіне праведзена звыш 100 тысяч разнастайных мерапрыемстваў. Сярод найбольш значных – творчы марафон адраджэння, фінал якога прайшоў у Ельску, фестывалі «Берагіня» ў Акцябрскім раёне і народнага гумару ў Калінківскім, але асабліва насычаным аказаўся верасень. Это и День белорусского письменства, и Сожский карагод, и Клич Полесья, и Дни культуры Гомеля у Российской Федерации, и шмат-шмат подей. Так что нам только по Гомельщине можно сказать, что этот год был вельми пленный. Но экономичные выники и минулого года, и этого года свечат об тем, что работники культуры Гомельщины працуют и на духовное добро, але про это и зарабатывают позабюджетные сроки. У найновшей истории краины представник установы культуры Гомельской области сёлета ўпершыню абраны членам Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі. Гэты факт, які можна расцэньваць як сведчанне высокага прафесійнага ўзроўню мясцовых спецыялістаў, асабліва падкрэсліваецца падчас урачыстага сходу і як лагічны працяг уручэння заслужаных узнагарод прадстаўнікам галіны і канцэрт, які можна назваць яшчэ і творчай справаздачай рэгіёна. Алексей Цюроў, Евгений Макеенко, Тэлерадыёкампанія Гомель.